Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. У Беларусі плануюць пабудаваць нацыянальны гістарычны музей і парк народнага адзінства. Аб'екты будуць узводзіць у тым ліку і актывісты БРСМ. Пра будоўлю новых аб'ектаў Лукашенко заявіў падчас сустрэчы з праўладнай моладзевай арганізацыяй. Менавіта актывісты нібыта папрасілі дыктатара надаць праектам статус усебеларускай моладзевай будоўлі. Я убежден, будут и другие всебелорусские молодежные стройки, где вы поработаете, как всегда, стахановскими темпами. Лукашенко адзначыў, што на гэтыя праекты неабходныя салідныя сумы, якія возьмуць з бюджэту краіны. Раней статус усебеларускай будоўлі атрымлівалі мемарыяльны комплекс «Хатынь», «БелАЭС» і Цэнтр патрыятычнага выхавання на базе Берасцейскай крэпасці. Больш не нацыянальны герой. Партрэт Кастуся Каліноўскага прыбралі з падручнікаў 11 класаў. Пра перапісванне гісторыі Міністэрствам адукацыі гаворыцца ў новым даследаванні Беларускага інстытуту публічнай гісторыі. Паводле гісторыка Аляксея Ластоўскага пра паўстанне 1863 года, адным з кіраўнікоў якога быў Кастусь Каліноўскі, гаворыцца максімальна нейтральна. Аднак у падручніках расійскай літаратуры неўзабаве можа з'явіцца фармулёўка пра выключна польскі характар паўстання. Азначае гісторык і прынцыповую антыпольскасць у трактаванні беларускай гісторыі 20-го стагоддзя. Недвусэнсоўна апісваюцца ў падручніку і часы незалежнай Беларусі. Нема ніякіх згадак, напрыклад, пра актыўнасць нацыянальна-дэмакратычнай апазіцыі Беларускага народнага фронту і гэта далей, як быццам проста незалежнасць яна сама завалілася, і потым зноў жа такое нейкае безасабовае апісанне палітычна-эканамічнага крызісу першай паловы 90-х гадоў, з якой быццам такім вызваленнем стаў прыход да ўлады Лукашэнкі. Сілавікі ўзяліся за тыкток-блогераў. У Смаргоне затрымалі 20гадовую дзяўчыну за танец у міліцэйскай форме. Пра гэта паведамляе набліжаны да сілавікоў тэлеграм-канал. Ролік, на якім дзяўчына танцуе ў міліцэйскай куртцы і фуражцы, сілавікі знайшлі ў тыктоку. Паводле гэтак званых праваахоўнікаў, тыктокерка зрабіла відэа выключна з мэтай атрымаць папулярнасць у садсетках. У выніку на дзяўчыну склалі адміністратыўную справу за нашэнне форменнага адзення і далі штраф. І гэта не першае затрыманне такога кшталту. Толькі на гэтым тыдні сілавікі прынамсі двойчы прыходзілі да тыктокераў, якія здымалі нібыта зневажальныя ролікі пра беларускую міліцыю. Расія здзейсніла масаваны абстрэл па ўкраіне. Больш за 90 ракет і 200 беспілотнікаў атакавалі перадусім энергетычныя аб'екты краіны. Паводле энергетычнай кампаніі ДТЭК у выніку атакі пашкоджанае абсталяванне цеплаэлектрастанцыяў. Укрэнерга ўвяло графікі адключэння энергазабеспячэння па ўсёй краіне. У Тэрнопольскай вобласці без святла засталіся каля 50% абанентаў. Масаваную атаку расейцаў пракаментаваў прэзідэнт краіны Уладзімір Зяленскі. Гэта такі мірны план Пуціна – знішчыць усё. Гэта так ён хоча перамоваў, тэрарызуючы мільёны людзей. Нафта дае Пуціну дастаткова грошай, каб верыць у беспакаранасць. Патрэбная моцная рэакцыя свету. На масаваны удар – масавая рэакцыя. Толькі так спыняецца тэрор. Краіны НАТО мусіць рыхтавацца да нападу Расіі, які можа адбыцца цягам наступных 5 гадоў. З такім папярэджаннем выступіў у Брусэлі генеральны сакратар Альянсу Марк Руте. Паводле Руте, непасрэдна цяпер ваеннай пагрозы з боку Расіі няма. Аднак Масква, на ягоную думку, рыхтуецца да доўгатэрміновай канфрантацыі з Захадам і Украінаю. Цяперашняе ўмацаванне абароны кіраўнік Альянсу назваў недастатковым і прапанаваў павялічыць вайсковыя выдаткі. Калі мы не будзем выдаткоўваць больш цяпер, каб перадухіліць вайну, дык пазней заплацім значна больш, не мільярды, а трыльёны еўраў. І гэта калі мы наогул пераможам. Цяперашнюю вайну Расіі ва ўкраіне Руте назваў, цытата, самым крывавым канфліктам у Еўропе пасля Другой сусветнай вайны. Паводле звестак генеральнага сакратара, падчас баявых дзеянняў з абодвух бакоў загінулі ці атрымалі раненні больш як 1 мільён асобаў. Мінская «Дынамо» ўпершыню выйграла ў лізе канферэнцыю. Каманда была мацнейшая за «Ларн» з паўночнай Ірландыі. «Дынамо» абгуляла «Ларн» з лікам 2-0. Галы ў другім тайме забілі Алексей Гаўрыловіч і Глеб Жэрдзеў. Раней мінская каманда зазнала ажно 4 паразы запар ад шотландскага клубу «Гарц», фінскага «Хоікон», польскай «Легіі» і дацкага «Кёбенгауну». Цяпер «Дынамо» займае 33-й радок у рэйтынгу з 36 клубаў. Свой апошні матч мінскія футбалісты згуляюць у Грэцыі 19 снежня. Пра актывізацыю махляроў перад навагоднімі святамі паведамляе міліцыя. Жыхары сталіцы заплацілі больш за 13 000 беларускіх рублёў за ікру ды ялінкі і не атрымалі тавараў.
Адзначаецца, што адна з пацярпелых пастанавіла купіць ялінку у адной з інстаграм-крамаў. Старонка мела шмат падпісальнікаў і пазітыўных водгукаў, таму жанчына ўнесла 100% перадаплату. Тады прадавец перастаў выходзіць на сувязь. В похожую ситуацию попал и другой житель Советского района, который нашел объявление о продаже икры. Цена на продукт была ниже рыночной, поэтому минчанин согласился внести полную предоплату. Кроме того, чтобы увеличить сумму заказа, мошенники предложили ему поучаствовать в акции. За каждый купленный килограмм икры получить еще 500 граммов бесплатно. У выніку за гуртавую партыю ікры мужчына заплаціў больш за 12 000 рублёў. Пасля гэтага прадавец заблакаваў акаунт Мінчука і перастаў выходзіць на сувязь. Міліцыя нагадвае, што не варта бяздумна купляць тавар з нізкую цаною, а пералічваць грошы можна толькі пасля атрымання набытку. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і да сустрэчы.